Добрага летняга дня, сябры. Ведаю, зараз для большасці з вас галоўны клопат гэта агарод, сад, барацьба з пустазеллем ды шкоднікамі. Вельмі добра вас разумею. Каму ж не хочацца добры ўраджай сабраць? І ўсё ж заклікаю на некаторы час забыцца на бясконцае трэба, каб правесці незабыўную гадзіну разам з намі. Энергіі стане удвая больш. Гэта вам абяцаем мы, ваш пакорны слуга Дмітрый Карась і вашы любімыя выканаўцы. У эфіры нацыянальны хіт-парад. Меламаны, найлепшыя музычныя нумары ўжо падрыхтаваны для вас. Засталося толькі вызначыцца, хто будзе радаваць вас сёння і яшчэ як мінімум на працягу тыдня, а каму давядзецца развітацца з утульным хіт-парадным домам. Ну што ж, выканую абавязак, назаву імёны тых, каму мы, зыходзячы з вынікаў тыднёвага галасавання, вымушаны сёння сказаць пакуль. Настасья Малашкевич, «Загарыся, чужа старана». И без дыму, и без полымя у мяне млодай чужы бацька, чужа маць. Выпраўляюць з паўночы ваду браць. Я малода, младзюсенька, баюся. Я меншаму дзевярыку кланюся. Пойдзем з табой з паўночы ваду браць, а ты будзеш громкі гуселькі іграць. Алёна Ланская, «Ой, да гуслі ударылі». Ой, ударили, ударили, ой, ударили, ударили. Да пра мяне младу баялі, да пра мяне младу баялі. Ой, баялі, баялі, ой, баялі, баялі. Ай-яй-я, ай-яй-яй, ай-яй-я, ай-яй-яй. Гуслі ударили, да пра мяне баялі. Ай-яй-я, ай-яй-яй, ай-яй-я, ай-яй-яй. Гуслі ударили, да пра мяне баялі. Каб у мяне младай муж раўніў, каб у мяне младай муж раўніў, а на вуліцу не пусціў, а на вуліцу не пусціў. А хоць пусціць прыкажа, а хоць пусціць прыкажа, гуляй, міла, да пары, да вячэрні, да зары. Ай-яй-я, ай-яй-яй, ай-яй-я, ай-яй-яй. Гуслі ударылі, да пра мяне баялі. Ай-яй-я, ай-яй-яй, ай-яй-я, ай-яй-яй. Гуслі ударылі, да пра мяне баялі. Верба ты, Дмітрый Каралёў, «Верба ты, верба моя». Верба ты, верба моя, что ж ты не так зелена, что ж ты не так зелена, як у Пятровы дзень была, як у Пятровы дзень была. Дайте ей солнце ясного, дайте ей солнце ясного. Дайте ей душу тепла, дайте ей душу тепла. Краля ранняя, да чым тая Вера Полякова, ой, ляцелі жураўлі. Раней ралю жыта жнуць, позняй худабку пасуць. Добра жонка першая, ты чым тая другая. З першай жонкай дзетак меў, а з другой больш разумеў. Ой, ляцелі жураўлі, ой, ляцелі жураўлі, ды паселі на ралі, ды паселі на ралі. Ой, ляцелі. Адно пайшло да пана, бо мачаха прагнала, а ў нядзельку раненька ходзіць татка па двару. Ходзіць татка па двару, кліча дзетак дадому. Ходзьце, дзеткі, дадому, ой, пагана самому. Ой, ляцелі жураўлі, ой, ляцелі жураўлі, ды паселі на ралі, ды паселі на ралі. Я учора не быў, Ян Майерс, учора не быў і сёння няма. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Забыць не забыў, забуду любоў. У армію пайду на 20 гадоў. У армію пайду на 20 гадоў. З арміі прыйду, жаніцца буду. Возьму жоначку, украіначку. Возьму жоначку, украіначку. Возьму жоначку, украіначку. Змалюю яе на паперачку. Змалюю яе на паперачку. А зараз для захавання балансу з задавальненнем назову тых, хто далучаецца да хіт-параднай кагорты талентаў. Слухайце, глядзіце, атрымлівайце асалоду і вызначайцеся з фаварытамі. Зажурилася миленька, что закончилась мука, и пшеницы не намели, бо болит яе рука. Не журися, мое сердце, не журися ты совсем. Мы помелем всю пшеницу, ще й додому принесем. Зажурилася миленька. Рачка пацякла. Ой, ніхто не спадзяваўся, што праломіцца дыра. Не журыся, маё сэрца, хочет ліха не саме. Зробіць бондар табе дзежку, нават грошай не возьме. Зажурылася міленька, што занадта малада, а у яе чалавека ўжо сівее барада. Не журыся, маё сэрца, я люблю цябе без меж. Я з табою ажанюся, калі ён ужо памрэ. А мы круціцца, а міленька журыцца, а міленька журыцца. А млын круціцца, а міленька журыцца, а міленька журыцца, журыцца. А млын круціцца. На гарэ вярбіца, пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе. І мяне, мяню успамінае, мяню успамінае, успамінае. Як наша сястрыца лепшую долю мае, лепшую долю мае, ды з намі гуляе, ды сваю лепшую долю мае, ды сваю лепшую долю мае. Лепшую долю, лепшую долю. Я да свайго роду пайду цераз воду, паплыву ў чоўне, я да белай поўні, да яе, я да белай поўні, паплыву, паплыву, паплыву ў чоўне. З рода насяджуся, мёду наядуся, ды нагаваруся, нагаваруся, мёду наядуся, наядуся, ды нагаваруся. На гары вярбіца, пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе. Дробны дождичок ідзе і да дуба ліпне, каза коніка вядзе, а дзяўчына кліча. Каза коніка вядзе, а дзяўчына кліча. Ой, хоць кліч, хоць не кліч, мая сэрдзенятка, рад бы я цябе узяць, дык не веліць бацька. Рад бы я цябе узяць, дык не веліць бацька. Гродзіца квіце і да дуба ліпне, казак коніка вядзе, а дзяўчына кліча. Казак коніка вядзе, а дзяўчына кліча. Ой, хоць кліч, хоць не кліч, мая сэрдзенятка, рад бы я цябе ўзяць, дык не веліць бацька. Рад бы я цябе ўзяць, дык не веліць бацька. Буду цябе цалаваць, буду цябе цалаваць, буду цябе цалаваць, покуль ты не заснеш. Ой, у лузе каліна стаяла, ля каліны дзяўчына гуляла, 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 дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Гуляла, гуляла, дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Свайго любага яна чакала, свайго любага яна чакала, чакала, думала, дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Чакала, думала, дзяўчыначка малада, дзяўчыначка малада. Прыйшоў хлопец да сваёй дзяўчыны, з ёй сустрэўся ў лузе ля каліны. Каліна, каліна, чырвоная каліна, чырвоная каліна. Каліна, каліна, чырвоная каліна, чырвоная каліна. Ой, у лузе каліна стаяла, ля каліны там пара гуляла, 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 там парачка малада, там парачка малада. Гуляла, гуляла, там парачка малада, там парачка малада. Гуляла, гуляла, там парачка малада, там парачка малада. Ой, з-пад дуба, з-пад бярозы, Ой, з-пад дуба, з-пад бярозы, вада працякае, вада працякае, нельга тае вады піць, нельга тае вады піць, вада ключавая, вада ключавая. Ой, з-пад дуба, з-пад бярозы, ой, з-пад дуба, з-пад бярозы, віншавае. Нельга мужу Жанны біць і Жаннай маладая. Трэба яе навучаць на всякую работу. Сябры, заклікаю вас да гасціннасці і ветлівасці ў дачыненні да пяцёркі новабранцаў. Перакананы, вы здольныя ўсіх ацаніць па заслугах. Самы час перайсці да асноўнай часткі сённяшняга спаткання. Зараз на экране вашага віртуальнага табло будуць з'яўляцца тыя, каго з поўным правам можна назваць красой, гонарам і гордасцю беларускага песеннага мастацтва. Такім чынам, наша цудоўная дзясятка. Хелена Міраі, спявачка маладая, калі не сказаць юная. Тым не менш, сваім больш вопытным калегам заступаць не збіраецца. І вы, сябры, як можаце, яе падтрымліваеце, за што вам ад Хелены вялікі дзякуй. Хелена Міраі сёння 10-я. Ой, гаю, гаю, гаю зелененький, що й на тобі гаю, де листочка нема, що й на тобі гаю, де листочка нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, що листочку нема. Гаю, о мой гаю зелененький, мой гаю, гаю, а. Листочка немає, ти чорна калиша, що братко сестриці, ти часто письма пиша. Ой, пиша, ён пиша, а у письмах питає, ці привикла сестра, ти в чужим краї, ці привикла сестра, ти в чужим краї. Сады ў песні Сергея Славянскага цвітуць па чарзе. Напэўна, каб мы мелі магчымасць захапляцца гэтай прыгажосцю як мага больш працяглы час. Але цвілі ўжо і яблыні, і грушы, і вішні. Магчыма, таму і ваша актыўнасць паклоннікі знізілася. І што ў выніку? А ў выніку ў Сергея Славянскага толькі 9-ы радок. Пазіцыя, прызнаюся, даволі рызыкоўная. Не хочаце, каб песня ў выкананні артыста сёння прагучала апошні раз? Галасуйце. Ой, не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы з дзявіцаю, не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Я любіў цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Прагучаў гімн садаводаў, і зараз мы гатовыя слухаць музычнае заклінанне. Хочацца верыць, яно пазбавіць і нашы расліны, да і нас саміх ад пакут, якія ўсе зведалі ад працяглага засушлівага перыяду. Уся надзея на гурт Да Вінчы і, вядома ж, на вас, шаноўныя паклоннікі калектыву. Садаводы, мелаваны, дажджалюбы, слухайце і галасуйце. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў, за трэцяю дожджык пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. Ішлі дзеўкі вулачкамі, пілі піва кубачкамі. Ішлі хлопцы раніцамі, пілі віно дайніцамі. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. Ішлі дзеўкі борам-борам, гаварылі з Богам, з Богам. Ішлі хлопцы лесам-лесам, гаварылі з чортам лысым. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў, за трэцяю дожджык пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. За гарою хмарка ўстала, за другою гром загрымеў. Гэта нацыянальны хіт-парад, і мы крочым далей, уздымаемся вышэй. І вось ужо да сёмага месца дабраліся. І каго мы тут бачым? Прыгожую, вытанчаную, сціплую, галоўнае, таленавітую Ганну Шаркунову. Што, зачакаліся ўжо? Дык слухайце з задавальненнем. Да там толькі што Ганна і ад больш высокага месца не адмовіцца. Паверце мне. Ой ты каліна, ой ты маліна, чырвоная гада, як мы любілі з табою, Ваня, той разышліся навсегда. Як мы любілі з табою, Ваня, той разышліся навсегда. Як мы любілі з табою, Ваня, нам соловейка шабята, а зоры звысока свяцілі, згадай, што ты кранальную гісторыю распавядае нам Ганна Блахова. Такую, ведаеце, не прыдуманую, а якраз самую, што ні на ёсць жыццёвую. Уяўленне пры праслухоўванні такую карціну малюе, што ажно слёзы на вачах з'яўляюцца. Але зараз мы дакладна плакаць не будзем. А чаго плакаць? Ганна Блахова ў абойме. Сёння яна шостая. Па багатую сястру тры паслы пасылалі, тры паслы пасылалі. Як багатую сястру сярод поля сустракалі, сярод поля сустракалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. Як багатую сястру так на кут пасадзілі, так на кут пасадзілі. Як багатую сястру віном мёдам паілі, віном мёдам паілі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю гарэлкаю. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю гарэлкаю. Гурт «Красоткі» слоў на вецер не кідае. Назва гурта ой як абавязвае і вочы гледача задавальняць, і вушы слухача радаваць. Гэтым разам у дзяўчат усё атрымалася. У залатую сярэдзіну хіт-парада здолелі трапіць. А гэта, скажу я вам, вельмі добры вынік. Для некаторых недасягальны. Спяваюць дзяўчыны пра тое, што учора адбылося, і ўздыхаюць таямніча. Пастаянныя хіт-парадныя гледачы ўжо ведаюць, што да чаго, а тыя, хто з намі сёння ўпершыню, маюць магчымасць даведацца, уважліва песню паслухаўшы. Я замаўкаю. Ой, учора я весёленька была. Ой, весёленька, заруб за два гусака я продала. Заруб за два я продала, за три гроші дударика наняла. Гусака я продала, дударика наняла. Гусака я продала, дударика наняла. Я веселенька была, гусака я продала. Ой, заиграй же дударику на дуде, на дуде. Няхай гора моё, гора пропаде, пропаде, пропаде. Заиграй же ты для мяне, а я с милым погуляю при луне. Заиграй же для мяне, погуляю при луне. Заиграй же для мяне, погуляю при луне. Я веселенька была, гусака я продала. Я веселенька была, я веселенька была, я веселенька была. У нас становіцца гарачэй. Па-першае, працягваецца парад прыгажунь. Гэтым разам мы сустракаем і вітаем гурт «Топліс». Дзяўчаты чацвёртыя ў чарце. Ну а па-другое, Горача будзе таму, што галоўны герой песні — нябеснае свяціла, якое не тое, што ярка свеціць, а нават палае. Слухаем і галасуем. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу, русую косу, русую косу чесала. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка, невестка. Горіла сосна, невестка. Горіла сосна, сосна, сосна. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили, довго служили, довго служили ви мені. Служити більш не будете, під белий велюм підете, під белий велюм, під белий велюм, під белий велюм підете. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Бронзавымі прызёрамі нацыянальнага хіт-парада становяцца ўжо каторы раз Леся Кодуш і Слава Нагорны. Стабільна ў топе, стабільна разам і стабільна ярка. Так трымаць. Соловей в саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце, дзе Царицы, як сястрыцы, свякровка, як маці, дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Один кивне, другий маргне, третій поцілує. А мой милый чорнобривий, ти всё гэта чує. А твой милый чорнобривий Ти всё гэта чує. Дай нам моё мило тело на гайку готує. Дай нам моё бело тело на гайку готує. Яшчэ адна прадстаўніца таленавітага беларускага юнацтва Валерыя Шманай. Яна так шчыра і пранікнённа пра пчолку расказвае, што паклонікі дзяўчыны проста не ў стане не адрэагаваць на гэта, не ў стане пакінуць пачутае без увагі. Так гуляючы, хаця не, спяваючы, заваявала абаяльная Валерыя серабро хіт-парада. Віншуем! І дарилася пчолочка, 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 да у вершечку сосенки, сосенки. Час перавесці дух, крыху адпачыць і ўзгадаць цудоўную дзевятку тыдня. Ой, гаю, гаю, гаю. Хелена Міраі на 10-м месцы. Що й на тобі гаю, де листочка нема. Ой, не ўсе разам сады цвітуць, не ўсе Дзявяты радок, Сяргей Славянскі. рассыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. За горою хмарка встала, У чарце восьмы гурт Да Вінчы. гром загрымеў, за трэцяю дождик пайшоў, у агародзе часны ўзышоў. Ой, ты каліна, ой, ты маліна. Сёмай на гэтым тыдні стала Ганна Шаркунова. Як мы любілі з табою, Ваня, то разышліся навсегда. Баба, туюся. Ганна Благова до 6-го места даспявалася. Послы посылали, три послы посылали. Як багатую сестру, як багатую сестру, сярод поля сустракали. Ой, вчора я веселенька была. Ой, Гурт «Красотки», «Золотая сярэдзіна». Гусака я продала. За руб, за два я продала, за три гроші дударика наняла. Горіла сосна. Гурт «Топліс» у рэйтынгу чацвёрты. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина, під нею дівчина, під нею дівчина стояла. Соловей в саду Бронза дасталася Лесі Кодуш і Славе Нагорнаму. грає, отдай мяне, моя маті, де хороша в хаті. І дарилася пчола. Серабро у Валерыі Шманай. Пчолочка, да у вершечку сосенки, сосенки, сосенки. На музычным Алімпе, который ўжо раз апынуўся цудоўны дуэт Святлана Шыманская і Ігар Аксюта. Яны зноў нашы залатыя спевакі. Віншую ўсіх, хто галасаваў за пераможцаў, і запрашаю яшчэ раз паслухаць песню пераможцу. Як я молода в гриби пайшла, у гриби пайшла, у чужий пір зайшла. А ў пірочку прызасталася, з чужым мужам загукалася. Пятух пяець, я й дамоў не йду. Другі пяець, я й не думаю. Зара ўзышла, ты дамоў прыйшла. Дзе ж ты, міла, усю ноч была? Ой, як ты мала молода, дзе ж ты, міла, усю ноч была? Ой, як я мала молода, за тобою, милый, спала. Воротики отчиняются, а мой милый прочинается. Дзе ж ты, міла, волочилася, што па пояс намочилася? Мой миленький за тобой спала, ручки, Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце трыбеларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.